Пімен Панченко, Саша. Можна боль заглушыць і суцішыць вялікае гора. Можна жыць у разлуцы далёка ад родных прастораў. Аднаго не забыць, аднаго ў душы не закрэсліць. Гэта наша нянавісць, якую праз бой мы пранеслі. Тут спалучана ўсё: ярасць грому, гнеў бліскавіцы, і найлепшыя мары, і сны, і празрыстасць крыніцы. Ты, нянавісць, трывожыш агнём незгасаючым сэрца. Ты Тышкевіча Сашу вядзеш на дарогу бяссмерця. Саша, жвавы хлапчук. 14 гадоў адзвінела, 14 садоў ацвіло, і тады зашугала вайна. Цераз родны парог уваходзіць у хату ён смела, кліча маці, ды мёртвай ляжыць на падлозе яна. Любы бацька і брат, і сястрычкі штыкамі заколаты. Паламана калыска, на кнігах забойцаў сляды. У такую хвіліну сівеюць ад жаху сады. У такую хвіліну нядужы становіцца волатам. Не крычаў і не енчыў, толькі вочы заплюшчыў ад жалю. Дзве слязінкі, як іскры, на матчыны вусны ўпалі. Мама, мама, устань! І павекі матуля раскрыла. І на помсту страшэнную мёртвай рукой благаславіла. І пайшоў ён у Жлобін, рашучы, змужалы, па знаёмай дарозе, размолаты танкамі ў пыл. А кругом у красе дарагая радзіма ляжала. Зелянела атава, залацелі пад сонцам снапы. Ён стаяў на рагу, непрыкметны каля камяніцы, і дзіцячыя чыстыя вочы журботна глядзелі наўкол. І не ведаў ніхто, што ў вачах гэтых бура таіцца, што ўвесь ён напоен нянавісцю спаленых сёл. Глуха скрыгалі танкі, грукаталі нямецкія боты. Ён стаяў, ён чакаў, ён згараў агні завірух. Дзе ж яны? Дзе ж забойцы? І выехаў з-за павароту афіцэрскі аўтобус са зграяй кляймённых падлюг. Надыходзь жа хутчэй, баявая святая расплата. 20 крокаў, 15, і помста зрываецца з рук. Банду псоў ашалелых ушчэнт спапяляе гранатай мужны Саша Тышкевіч і падае мёртвы на брух. І стаялі над трупам героя тупыя ад злосці немцы. Страх ледзяніў іх звярыную кроў. Калі дзеці савецкія гэтак бязлітасна помсцяць, колькі ж гневу тады і адвагі ў іхніх бацькоў.